Вітаю спадарства. Сёння хочу выказаць свае думкі наконт Коордынацыйнай рады. Першае. Я ўжо некалькі разоў казаў, што ёсць людзі, якія сунуцца ў Коордынацыйную раду, якія павінны панесці адказнасць. Да, я пра план Лайно, які учора ўсё ж таку стартаваў, а не ў 20-м ці там у 21-м годзе. Ужо сёння ёсць затрыманні. Ну, гэта ўсё па навінах. Але я не можу щось зразумець у гэтай дэмакратыі, калі такое адбываецца. Тобто, я, ведаеце, памятаю ва ўкраіне, калі дэпутат страчваў давер людзей, яго проста ў сметнікавы бак выкідалі. Дарэчы, я сёння праводзіў дэбаты з Віталій Савюк, лідер спіса «Краіна для жыцця». Ось, і я там агучваў такую думку сваю. Але ў нашых рэаліях гэты чалавек, ён просто падставіў людзей. Я разумею, як я разумею, я зараз патлумачу, чаму ён так зрабіў, таму што, каб прайсці ў Коордынацыйную раду, трэба набраць, як там, мінімум 3%, да? Вялікая колькасць людзей падпісалась на план перамога, і вось тут быў такі, стаўка была на тое, што хоць хтосьці, да, прагаласуе. Ну, а так, адэкватныя людзі разумеюць, хто гэта і што гэта. Другое. Прапаганда. Спадарства ввогуле не хочу гэта каментаваць, але перыядычна пішуць, што там адбываецца. Я скажу так, прапаганда, яна працуе толькі тады, калі людзі вядуцца на яе. Разумееце, прапаганда, яна не абалванівает людзей. Прапаганда шукает балванов. Таму вось тут, калі чалавек не моцна разумны, яму складана щось растлумачыць, распавесці. Калі у кагосьці ёсць да мяне пытанні, у мяне ёсць YouTube, ёсць Instagram, Telegram, я не хаваюсь. Я адкажу на ўсе пытанні, калі ласка, пішыце. Думаю, на гэтым мы скончым. Трэцяе. Спадарства, ў мінулым ролике я выклаў, где, так атрымалась, зламалась тумба. Мне прыйшоў рахунак за яе. Каля 150 доляраў, калі перавесці злотыя, там 578 злотых. За кавалачак оргшкла. Ведаеце, я ўжо насамрэч задумваюсь, а навошта я туды лезу? Я не разумею, а што адбываецца? Да, я зламаў, я заплачу, але мяне пытанне, такое, да самых арганізатараў, навошта такія арганізатары трэба, калі яны нават не могуць взяць адказнасць за арганізацыю за такія моманты. Я ж зламаў не спецыяльна, да, я плачу. Але у мяне ўжо думка з'яўляецца такая жартаўлівая, аплаціць такія кошты і забраць тумбу з сабой на наступны выступ. Мало ли, усялякае бывае. Ось, дзякуй маёй камандзе, каманда мяне падтрымала, сказала, мы там, нас людзей хапае, мы там по 50 злотых скінемся і акурат закрыем. Ось, насамрэч, это непрыемна вельмі. 150 доляраў за кавалачак оргшкла. Уражанне, што хтосьці, можа, нажываецца. Да, моцная балаціна. Будзем разбірацца. Рукі пакуль яшчэ не апускаюцца, пакуль трымаюсь. Насамрэч, это складана, але вось такія дробныя моманты, калі табе пішуць, кажуць, мы там пачулі, калі прыходзіць такі рахунак, невядома за што. Вядома за што, я тут абеляць сябе не буду. Ладно, слухайце, спадарства, мне насамрэч будзе вельмі цікава. Напішыце ў каментарах, што вы думаеце пра план Лайно, пра вось гэты кавалачак шкла. Ось, і ўсё ж таку Коордынацыйная рада стане моцным кіраўнічым палітычным органам. Вельмі буду старацца, каб так сталася. Да перамогі разам. Жыве Беларусь! Слава Украіне!